блакитные вочы. Ён працуе штоночы, робіць цёмную справу, парушаючы права і закон крымінальны. Так граніцу цягае контрабандны тавар. Ды у контрабандыста сталёвыя нервы, і ён гуляе у цемры, у небяспечныя гульні. І драпежная куля нецярпліва чакае, каб нарэшце спаткацца і напіцца крыві. І у контрабандыста ёсць ад кулі замова, не баіцца ён змовы і турэмнае пасткі, не баіцца суддзі ён, не баіцца ён кратаў, ён закратаў да хаты, всё адно уцячэ. У контрабандыста ёсць на сэрцы наколка, там ключы ды іголка, ды кажанавы крылы, ён турэмныя дзверы тым ключом адмыкае і ў цемры знікае, не сказаўшы гудбай. Мы кажам гудбай.